На экспозіцыі наведвальнікі маглі пазнаёміцца са скульптурай і графікай Уладзіміра Вішнеўскага. Усе адзначалі, што яго работы адрознівае дынаміка і драматызм, філасафічнасць, калі ў касмічным хаосе вылаўліваеш вобразы, сімвалы, твары і фігуры людзей. Памятаю, калі Владимир Николаевич друкаваў свою серію «Будаўніцтва чалавека», это быў, здаецца, 86 год. Ввогуле, это серия зараз, я все памятаю. Что тычыцца пластицы, безумовно, это знаходка и у скульптуры нашей белорусской, это и сувязь с нашими традициями упрыгожвання храмаў. У нацыянальным мастацтве можна ўбачыць камень Рагвалода, карону Міндаўга, выявы Фердынанда Рушчыца, Фёдора Дастаеўскага і іншыя работы прафесара Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў. Асобнае месца ў яго творчасці займае гістарычная тэматыка. Конечно, ў першую чаргу я іду ад нашай зямлі, ад яе гісторыі, ад некіх асобаў, ад персонаў. І мне хацелася, па-першае, я захапіўся і романтизмам. Это Міцкевіч, а Караткевіч, які слынны. А ў той жа час Быкаў, Васіль Быкаў, это без яго прозы это немагчыма. Скульптура аўтара часта перакупкаецца з графічнымі работамі. Асабліва ўдала у аўтара атрымліваецца перадаць жаночыя вобразы ў дрэве і камяні. Я, напрыклад, серію работ рабіў такія як бы эскізы. Яна, в прынцыпе, як бы можна лічыць, што некі эскіз, не канкрэтны, конечно, але паралельна як бы думка зафіксаваная. І яна можа вырасці ў нейкую скульптуру. Яна можа іншую форму мець, але нешта ёсць такое. Наведаць выставу «Лесвіца ў неба» можна ў Нацыянальным мастацкім музеі да 29 лістапада.